Пакуль Талібан адведваў беларускія сыры і каўбасы, у Ваўкавыску разгарэлася сапраўдная драма. Колькі зарабіў камбайнер-перадавік за 40 дзён у полі. Гора-бацькі згубілі дзіця, а ў Расіі знайшлі зніклага беларускага вахтавіка. І чарговы сюрпрыз надвор'я. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Праз Беларусь ва ўкраіну праляцелі прынамсі 12 расійскіх ракетаў «Бандэроль». Паводле ўкраінскіх маніторынгавых каналаў ракеты фіксавалі над Берасцейскай і Гомельскай вобласцямі. У Калінкавіцкім раёне і Баранавічах падымалі ў неба знішчальнікі. Першая ракета заляцела ў беларускую паветраную прастору о 4 гадзіне раніцы курсам на вёску Чыкалавічы Брагінскага раёну Гомельскай вобласці. Затым бачылі рух ракетаў у кірунку на вёску Уласы Баранавіцкага раёну двойчы на Нароўлю, на Петрыкаў, Скрыгалаў і зноў на Петрыкаў, на Радкаў, Капаткевічы, Азарычы і Ельск. Апошні пралёт над Мазыром зафіксавалі а палову на 7 раніцы. Усяго гэтую ноччу Расія запусціла па ўкраіне больш за 200 дронаў, а таксама ракеты розных тыпаў, у тым ліку «Бандэролі». Украінская супрацьпаветраная абарона збіла 6 такіх ракетаў, аднак удары зафіксавалі ў 41 мясціне. Ёсць параненыя і забітыя мірныя людзі. «Бандэроль» — гэта расійскі гібрид крылатай ракеты і дрона. Ён можа несці больш за 50 кілаграмаў выбухоўкі і развіваць хуткасць да 650 км за гадзіну. У Варшаве сёння пад бел-чырвона-белымі сцягамі развіталіся з беларускім палітыкам і грамадскім дзеячам, экс-кандыдатам на прэзідэнта Александрам Міленкевічам. Труну з ягоным целам выставілі ў варшаўскім архікатэдральным касцёле святога Яна Хрысціцеля. Развітацца са спадаром Александрам прыйшлі сотні нашых суайчыннікаў, старшыня аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі Святлана Ціхановская, дыпламаты, польскія палітыкі і грамадскія дзеячы. Вянкі на развітання з Александрам Міленкевічам даслалі польскія прэзідэнты і прэм'ер-міністр, а таксама Міністэрства замежных справаў Польшчы. Прэзідэнт Караль Наўроцкі таксама пасмяротна ўзнагародзіў Александра Міленкевіча афіцэрскім крыжам ордэну за заслугі перад Рэспублікай Польшчай. Пасля развітальнай імшы палітыка пахавалі на знакавым для Варшавы месцы вайсковых могілках Павонскі. У Хабараўску знайшлі жывым 43-гадовага беларуса Рамана Крупу з Мазыра. Мужчына прыехаў у Расію на вахту і ў пачатку жніўня перастаў выходзіць на сувязь. Як паведамілі раней, яму зрабілася дрэнна, ён звярнуўся ў клініку, але пасля агляду яго не шпіталізавалі. Пазней Крупа зайшоў у рэдакцыю мясцовай газеты, папрасіў вады і запытаўся, як дабрацца да пасольства Беларусі. Паводле працаўнікоў, ён выглядаў разгублены і казаў, што ў яго ўсё скралі. Пошукамі беларуса займаліся паліцыя і валанцёры. Цяпер пошукава-ратавальны атрад «Сімуран» паведаміў, што мужчыну знайшлі, ягонаму жыццю і здароўю нічога не пагражае. Кандыдаты на звання бацькоў года. У гарадскім пасёлку Краснасельскі 6гадовая дзяўчынка знікла, пакуль ейныя бацькі адзначалі дзень будаўніка. Да гэтага яна гуляла з іншымі дзецьмі. Бацька і ягоная сужыцелька спачатку увогуле не пераймаліся, бо думалі, што дзяўчынка пайшла дадому разам са старэйшымі дзецьмі, але ў выніку дома яе не аказалася. Бацька звярнуўся ў міліцыю, неўзабаве дзіця знайшлі ў сваячкі сям'і. Як высветлілася, жанчына нават раней паведамляла бацьку па тэлефоне, маўляў, дзяўчынка ў мяне. Але мужчына быў настолькі п'яны, што пра тое забыўся. Цяпер сям'ёй зацікавіліся сацыяльныя службы. 400 рублёў за паездку дадому з Зыбіцкай. Мянчук не змог выклікаць таксі і папрасіў незнаёмца яго падвезці. Каб разлічыцца, перадаў кіроўцу тэлефон з адкрытым інтэрнэт-банкінгам. 19гадовы хлопец скарыстаўся сітуацыяй і замест агаворанай сумы перавёў сабе больш за 400 рублёў. Цяпер супраць кіроўцы распачалі крымінальную справу. Тым часам мужчына з Менскага раёну прыехаў у Ваўкавыск, ды зайшоў у бар, дзе захацеў пазнаёміцца з іншымі наведнікамі. Але, як кажуць, нешта пайшло не так, размова не задалася. У выніку мужчына дастаў складны нож і замахнуўся на найбліжэйшага наведніка. Удар прыняў на сябе таварыш апошняга, у яго параненая рука. На допыце дэбашыр сказаў, што нічога не памятае. Больш за $7000 аддала ашуканцам 24гадовая замежніца, якая жыве ў Менску. Спачатку ёй патэлефанавалі нібыта ад мабільнага аператара і пад выглядам падаўжэння дамовы выманілі код з СМС.
Затым лжаміліцыянт паведаміў, ейныя звесткі выкарыстоўваюць ашуканцы, а зберажэнні трэба тэрмінова задэклараваць. Жанчына сабрала наяўныя і перадала іх невядомаму. У Менску матацыкліст сутыкнуўся з каршэрэнгавым аўтамабілем. ДТЗ адбылося напярэдадні вечарам на вуліцы Гарэцкага. Паводле папярэдняй інфармацыі, ДАІ 21гадовы кіроўца матацыкла «Астана» паварочваў налева каля дому нумар 2 і не саступіў дарогу аўтамабілю «Джылі», які рухаўся насустрач. Матацыкліста даставілі ў лякарню для абследавання. Камбайнер працаваў у полі 40 дзён без выходных, намалаціў каля 3000 тоннаў збожжа і зарабіў 13 000 рублёў. Пра свой працоўны марафон Ігар расказаў у ТРЭЦ. Працаваць даводзілася з самай раніцы. Калі дазваляла надвор'е, пачынаў о 6:00, дадому вяртаўся без сілаў. Паводле словаў камбайнера, такі заробак не проста плата за адпрацаваныя дні. Ён залежыць ад выніку, то бок ад таго, колькі тоннаў збожжа намалаціў. За 40 дзён Ігар сабраў каля 3000 тоннаў. Мужчына прызнаецца, што працаваць без выходных было надзвычай цяжка. Талібан у Слуцку пакуль нічога не штурмуе, але каштуе беларускія сыры і каўбасы. Прадстаўнікоў цяперашніх уладаў Афганістану прыняў слуцкі сыраробны камбінат. Барадатым гасцям паказалі вытворчасці і зладзілі для іх вялікую дэгустацыю. На стале былі не толькі сыры і малочныя прадукты, але і прадукцыя іншых беларускіх прадпрыемстваў, цукар, мясныя вырабы і хлебапрадукты. Штопраўда, у садсетках выдання «Слуцкі край» візіт дэлегацыі фанатычнага ісламісцкага рэжыму выклікаў абураныя каментары. У выніку паведамленні пра паездку таліба ўзніклі з ТРЭЦ, інстаграму і тэлеграму выдання, а таксама з яго сайта. Вядома, што паважаныя госці прыехалі для ўдзелу ў паседжанні супольнай камісіі эканамічнай і гандлёвай супрацы паміж Афганістанам і Беларуссю. У Воранаве адкрылі культурны цэнтр «Беларускі дранік». Тут абяцаюць поўнае паглыбленне ў гісторыю культавай беларускай стравы. У экспазіцыі прылады, якімі сяляне садзілі і капалі бульбу, звесткі пра новыя гатункі бульбы і кадры выпякання драніка-гіганта. Для кожнага кутка Воранаўскага раёну тут прадстаўлены свой рэцэпт. Асобны гонар мясцовыя нацкія дзеруны, рэцэпту якіх ужо больш за 100 гадоў. У стылізаванай сялянскай хаце можна ўбачыць побыт продкаў. Напрыканцы экскурсіі кожнага госця абяцаюць пачаставаць сапраўдным воранаўскім дранікам. Беларускія археолагі знайшлі пад мёрамі унікальны ігральны кубік 16 стагоддзя, яму амаль 500 гадоў. Касцяную знаходку выявілі на месцы шляхецкай сядзібы, якую меркавана спалілі войскі расейскага цара Івана Жахлівага ў 1560-х. Знаходка ў тым ліку дазваляе зразумець, як амаль паўтысячагоддзя таму бавілася шляхта. Побач археолагі знайшлі таксама імпартны посуд, доказ заможнасці гаспадароў і іхных гандлёвых сувязяў з Рыгай і Полацкам. Моцны вецер сёння паваліў не адное дрэва ў горадне, но і будзьце ўважлівыя, заўтра ж у многіх раёнах на поўначы Беларусі чакаецца ўзмацнення паўднёва-заходняга і заходняга ветру парывамі 15-20 метраў за секунду, ноччу у асобных раёнах Віцебскай вобласці да 24 метраў за секунду. На гэтым мы сёння ставім кропку. Стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.